Дуб дзядуля. Амаль не ўся вёска зайздросціла мне майго надзелу. Шнур быў, праўду кажучы, ані большы, ані выгаднейшы, ані зямліца на ім не лепшая, можа, нават горшая, бо пры канцы шнура была страшэнная гара, дзе апроч грэчкі ды ярыцы нічога не радзіла. Але на самым версе гэтай гары рос такі дуб, што аж дзівіўся народ: веліч, таўсціня, а сукі так разрасліся, што, здавалася, свет бы пад сябе хацеў падгарнуць. Здавён даўна ўсе звалі яго Дуб дзядуля. Дык вот, паслухайце, што мне пад гэтым дубам здарылася. Раз улетку, ад цёмнага напрацаваўшыся, што аж пот з мяне цурком каціў, губы пасмяглі, босыя ногі да крыві патрэскаліся, зацягнуўся я неяк на гару да свайго дзядулі аддыхнуць у яго цяні. Толькі прылажыўся гэта я, уздыхнуў раз, другі і пачынаю драмаць. Ажно чую, не то над галавой, не то пад галавой, нехта таксама два разы ўздыхнуў. Стаў я прыслухвацца, яшчэ ўздыхае, але так цяжка ўздыхае, што аж сэрца бярэ, немаль стогне. Перажагнацца хачу, рукі падняць не магу. Струхлеў я, ляжу, чакаю, што будзе. Але тут нехта ў вуха мне шэпча: «Не бойся, не пужайся, дзіцятка ты маё, не пужайся, я гэтак дышу, я гэтак уздыхаю, я твой дубочак старэнькі». Божа моцны, што ты, дзядулька, як жа гэта можа быць, каб дрэва ўздыхала ды гаварыла, пытаю. Эх, дзіцятка, дзіцятка, ізноў шэпча мне на вуха, шмат чаго ты яшчэ не ведаеш, шмат чаго не разумееш, але люблю я цябе. Шчыра люблю, як любіў тваіх бацькоў, дзядоў ды прадзедаў. Бо не зазнаў ніколі крыўды ад вас, а толькі векі пашанасць меў. Пора прыходзіць, дзіцятка ты маё, пора прыходзіць сказаць, адкрыць табе такое, чаго нікому яшчэ не гаварыў. Але пакляніся, што споўніш маё апошняе жаданне. Клянуся, дзядулька, клянуся, родненькі, споўніў, усё споўніў, ізноў дрыжучы ўвесь адказваю. Слухай жа, кажа дуб дзядуля, адкуль я тут узяўся і калі радзіўся, ніхто, ды я сам добра не ведаю. Помню толькі, з малалецтва жылося нішто, суседства шмат меў, сваёй радні цэлыя ваколіцы, хлапцы адзін в адзін, дужыя, здаровыя, а тут да кампаніі зграбныя елачкі. Хоць сварлівыя, але сэрца добрага сасонкі. Міргнеш ім, бывала, жалудком, а яны табе шышкай у бок. Ха-ха-ха. А асінкі пашапталі. Матушкі, а кіўні толькі ёй галінай, бо дубу не след кланяцца, асіне, а яна, як тая сарамлівая панначка, затрасецца ўся і лісточкамі цябе абсыпе. От, ведама, забаўляліся, як умелі. Але што гэта вспоминать? Ляцелі годы, як вашы ляцяць дні, змяняліся вякі, як вашы годы. А я стаяў і рос, рос і стаяў, крапчэў. Зрываліся не раз буры, як под топором. Ой, шмат нашых клалася. Але тыя, што аставаліся, яшчэ вышэй падымаліся. Находзілі навальніцы, гінулі тыя, што ў неба глядзелі, а знізу падымалася маладзёж. Наляталі ветры, наганялі свежага насення, і ўзрасталі суседзі невядомыя, незнаёмыя. Эх, так вякі ішлі, аж мінула ўсё, аж прыйшло і на тое, што з тутэйшых даўнейшых астаўся, як видишь, адзін я. Праўда, ось глянь на захад. Бачыш цёмную паласу? Але што гэта за лес? Хударлявы, крывы, увесь у суках, гніль нейкая, ды і толькі. Глянь на ўсход, прыслухайся да шуму гэнага лесу. Чуў ты калі шум здаровага, крэпкага дрэва? Не гэтак шуміць здаровы лес. А чаму ён так шуміць? Бо змарыўся, ніколі перадышкі не мае. Гэтак і згінуць мусіць. Паглядзі на поўнач. Чы бачыў ты калі такое дзіва, такі гонкі, такі крэпкі здалёку выдае лес? А уважай, як яго гайдае ва ўсе бакі, то да зямлі прыгне, то крыху адпусце, здаецца, і ветер невялікі, а пень выпрастацца не можа. Ну, цяпер глянь на мяне. Пастухі бок асмалілі. Людзі кару аскраблі. Колькі то сукоў павыразалі. Лісты, жалуды і тыя, што год падбіраюць. Усё, каб толькі сабе карысць мець. А чы падумалі, што стары ўжо я, пакалечаны, веку дажываю, а ніводзін жалудок мой не ўзрос. Сохну ўжо я. Каб хоць два, каб хоць год далі вы мне засілку, вадзіцы чыстай, здаровай. Можа б, вам памятку пакіну, новае пакаленне. Прысягнуў ты, дзіцятка. Дык дабудь жа ты мне цяпер гэтакай вадзіцы. Пашукай, прынясі, карэнчыкі мае бедныя падлі. Добра, кажу, дзядулька, добра, будь спакоен, дастану, прынясу. Хіба згіну? Бег я, замарыўся, ўжо і самаму піць зажадалася, цямнець стала, а вады як не відаць, так не відаць. Бачу, нейкая кабеціна, старэнькая, худзенькая, прыгаршчамі зямлю носіць. Чы не ведаеш, бабулька, дзе тут блізка вады дастаць, пытаю. Хадзі за мной, сыночак, пакажу табе цэлае возера. Уцешыўся я, пайшлі, па дарозе пытаю: адкуль ты, бабулька, як завешся? Тутэйшая, кажа, а завуся Праца, сынок. Праца. Ха, дзіўнае, думаю, прозвішча. Прыйшлі да возера. Вялікае, што вокам не сцягнеш. І хоць вада мутная, брудная, кінуўся я піць, хлебануў раз. Што гэта? Вада не вада, хоць смак і знаны. Ага, успомніў я, як напрацуешся, ды пот цякучы па брудным твары пападзе ў рот. От якраз гэтакі смак, пытаю бабульку. Праўда, сынку, праўда, пот. Паўнюсенькае возера людскога поту. А на што ж ты зямлю прыгаршчамі носіш, ды кідаеш у гэтае возера, пытаю. Глыбокае яно бясконца, а трэба, каб заўсёды было поўнае. Дык вось як засыплю яго зямліцай, тады і поту мала трэба будзе людзям ліць. Здзівіўся я. Але не было калі распытвацца і пабег далей. Бег я бег, бачу ізноў возера. Больш за першае, але вадзіца ў ім такая чыстая, што аж свеціцца. Прыпаў я, хлебануў. Горкая. Але то такая горкая, што піць нельга. Прыйшло мне на памяць, як аднаго году апошнюю скацінку з хлева вывелі. Скацілася тады слязінка і ў рот мне попала. От якраз гэтакі смак. Бачу, старушка надо мной стаіць. Хто ты? пытаю. Бяда, сынку, бяда. Не пі, сыночку, гэтай вадзіцы, не пі. Досі ты яе ўжо напіўся. А што ж ты тут робіш, пытаю. Глянь, унь на котлы вялікія, пад імі заўсягды агонь гарыць, дзень і ноч. Наліваю я ў іх з гэтага возера поўна слёз людскіх і грэю, каб высохлі, аж пакуль усё гэта возера не высушу, аж пакуль пара ад іх не падымецца аж да неба. Здзівіўся я, але памчаў далей. Спатыкаю ізноў старэнькую кабеціну, палівае на зямлю з конаўкі. Дай, бабулька, напіцца, прашу яе. Ідзі, кажа, да возера, подбегаю, бачу, поўнае яно не вады, але віна чырвонага, прыпаў, хлебануў. Божа, крыкнуў я са страху, помню, помню гэтае віно. У губах яго было поўна, вочы ім заліты, помню яго. Але ж гэта не віно, але кроў, людская кроў. Праўда, кажа старушка, стоячы надо мной, праўда, сыночку, людская гэта кроў. І вось мушу ўсё гэта возера конаўкай вынесці і ўсю зямліцу паліць. Хто ж ты? пытаю. Цярпенне, адказала бабулька. Без аглядкі кінуўся я ад гэтага страшэннага месца, чую, у старане недзе бурчыць, пераліваецца, бяжыць, нібы скажаш, ручаёк жывенькай вадзіцы. Я туды шукаць, аж тут калі блісне, трэсне, заляскае, здалося, увесь свет задрыжаў. Усхапіўся я, вочы праціраю, не магу да сябе прыйсці, не чуў я, як бура найшла, як перуны сталі біць, пакуль не дабраліся да майго дзядулі. пад которым я так моцна спаў. Працёр вочы, сон свой страшны успомніў. Закалаціўся ўвесь, зуб на зуб не попадае, гляджу. Дзядулька мой бедненькі ляжыць ціхенька на баку. З таго часу прайшло некалькі год. Ляжыць дзядуля на сваім месцы, сукі толькі паабразалі, а з-пад яго вылезлі тры, хоць яшчэ цененькія, але гладкія, роўныя дубочкі.